У 2023 годзе у дзіцячым садзе нумар 554 горада Мінска створаны музейны пакой народнага побыту «Беларуская хатка». Гэта жывая сустрэча дзяцей з беларускай культурнай спадчынай. Інтэр'ер пакоя ў традыцыйным вясковым стылі. Тут аўтэнтычны посуд, інструменты для апрацоўкі лёну, вышытыя рушнікі, нацыянальныя касцюмы, прасы, печ, крамы і куфары. Кожны экспанат распавядае пра паўсядзённае жыццё нашых продкаў. Беларуская хатка – гэта не толькі музей, але і прастора для актыўнага навучання. Тут праводзяць тэматычныя заняткі, экскурсіі і святочныя забавы, дзе дзеці пазнаюць беларускія абрады, звычаі і святы. Такі падыход не толькі захапляе, але і фарміруе ў дашкольнікаў пачуццё нацыянальнай самасвядомасці, любові да роднай зямлі і гонару за сваю культуру.